День добрый, панове! Вёска Вишневец, Столбцовский район, Минская область, Республика Беларусь. Сёння, панове, гэта вёсачка Вишневец, а раней, паважанае панства, гэта было мястэчка са старажытнай назовай Гавязна. А вось Вишневцом мястэчка Гавязна стала толькі ў 1964 годзе. Ну, калі быў час, што ў нашых старажытных беларускіх вёсак і мястэчак адбіралі іхнія спрадвечныя імёны і давалі ім новыя, ну, на той час модныя, такія там Октябрьскі, Першамайскі, там Калініна, Дзяржынск, Сірэняўка. Ну, вось тады тут у Гавязне на мясцовым партсабранні сказалі, што вось Гавязна гэта неяк немілагучна. Давайте назовем, тут расце шмат вішань, і давайте назовем Вишневец. Так будзе красіўша. Старажылы кажуць, што вішань у іх, канечне, тут расло шмат, але не больш, чым у суседніх вёсках. Але вось, калі назову старую памянялі на новую, то вішні па вёсцы усыхаць, кажуць, сталі. А пазней нават вось тут быў лясок такі, ну, гаёчак, куды людзі хадзілі ў грыбкі, па ягадкі. І вось узнялася моцная бура, і гэты лес увесь паклала. І вось старыя людзі кажуць, што гэта, мусіць, нябесныя сілы знуюцца, што мы не паважаем мінуўшчыну сваю. А паважаць нам, панове, ёсць што і ёсць каго. Гавязна, вядома, яшчэ аж 16 стагоддзя і ўваходзіла на тады ў склад слуцкага княства і належала князям Алелькавічам. Энцыклапедычная даведка Алелькавічы, Алелькі, слуцкія. Княжацкі род гербу пагоня. Адна з галін Гедемінавічаў. Родапачынальнік Алелька, Александр, сын Уладзіміра Алелькавіча. У 15-16 стагоддзях адыгрывалі значную ролю ў грамадскім і дзяржаўна-палітычным жыцці Беларусі, Літвы, Польшчы. Неаднойчы удзельнічалі ў феадальных міжусобіцах. Прэтэндавалі на велікакняжацкі трон, вызнавалі праваслаўе. Неаднаразова давалі грошы цэрквам Слуцка і Кіева-Пячорскай лаўры. І вось апошнім з гэтага слаўнага роду Алелькавічаў быў Ян Юр'евіч Алелькавіч. Вось менавіта у Яна Юр'евіча Алелькавіча, пашыраючы свае ўладанні ў 1588 годзе, Гавязна і набыў князь Мікалай Крыштаф Радзівіл па мянушцы Сіротка. Дарэчы, такую мянушку Радзівіл Сіротка атрымаў, калі быў маленькі і калі гасціў разам са сваімі бацькамі ў каралеўскім палацы. Ну і вось якраз тады было нейкае свята. Ну і стралялі вакол феерверкі, ўсё. Ну і слугі прыглядалі за маленькім гэтым Міколкай Радзівілам, за Крыштафам. Яны пайшлі гэтыя феерверкі глядзець. Ну, а Міколка ад стрэлу прачнуўся і ляжыць у калясачцы. Гэта адзін і вуркоча, ось як гэты коцік там. Ну, паплакваць стаў.
Ну і тут побач якраз праходзіў з гэтымі пакоямі кароль Жыгімонт Аўгуст. Ён пачуў гэтае варкатанне, заходзіць глядзець, а там у люльцы Міколка Радзівіл сядзіць і плача бедны. Той падышоў да яго, узяў на ручкі, кажа: «Міколка, сіротка ты бедненькі, чаго ты плачаш?» Ну, тут слугі ўжо падбеглі. Ну і гэта падзея хутка разышлася па ўсім каралеўскім палацы. З таго часу і пачалі Міколку Крыштафа Радзівіла называць сіротка бедненькі. Правда, кіса? Бедненькі. Нате, развлечетесь немножко, только потихоньку. Хаця бедным сіротка назваць нельга, таму што пасля смерці бацькі ён атрымаў вельмі добрую спадчыну. І як пра яго казалі, што ён багацця не прапіў, а талент не закапаў. І суайчыннікі пра сіротку пісалі, што Мікалай Сіротка, ён узносіў святыні Богу, крэпасці айчыне, быў славай у баі і святлом у радзе. І калі б у нас было два такіх чалавекі, то мы перагналі Італію. І вось Сіротка, адкупіўшы у Алелькавічаў гавязну, ён адразу ж перадаў гавязну манашкам, сёстрам, бенедыкцінкам. Энцыклапедычная даведка. Бенедыкцінцы. Монахи, найстарэйшая ў Еўропе каталіцка-манашска ордэна святога Бенедыкта. Заснаваны ў 530 годзе Бенедыктам Нурсійскім у горадзе Монте-Касіна, Італія. Статут патрабаваў ад бенедыкцінцаў сталага жыхарства ў кляштары, паслушэнства і беднасці. Мэта ордэна – прывядзенне псіхікі ў стан глыбокай засяроджанасці, фізічная і разумовая праца, выхаванне моладзі. Бенедыкцінцы адыгралі вялікую ролю ў развіцці каталіцкай тэалогіі, умацаванні каталіцкай царквы і папства. Шматлікія кляштары бенедыкцінцаў мелі свае школы, буйныя бібліятэкі з рэдкімі зборамі, скрыпторыі, дзе перапісваліся кнігі і летапісы. Пры жаночых манастырах існавалі школы для дзяўчынак са шляхецкіх сем'яў. На Беларусі бенедыкцінцы мелі кляштары каля Пінска, у Мінску, Оршы, Слоніме і Нясвіжы. Пасля паўстання 1830-31 гадоў, а таксама паўстання пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўска, кляштары бенедыкцінцаў на Беларусі былі закрыты. Сам кляштар бенедыкцінак, ён быў у Нясвіжы, тут недалёка, кіламетраў 12 адсюль. А вось тут у гавязні у іх была гаспадарка. Быў двор такі тут вялізны з уязной брамай. На двары было некалькі гаспадарчых пабудоў, студня вось была, побач лазня, стайня. Тут они працавалі. І вось адна з манашак аднойчы ішла вось з двара гэтага гавязна да Нясвіжу. І па дарозе ёй, якраз вось за гавязнай, за гэтым дваром, было знаменне ў выглядзе крыжа святога. І манашкі на тым самым месцы вырашылі пабудаваць касцёл. Касцёл пабудавалі вельмі хуткі, драўляны, асвяцілі яго ў гонар святога крыжа. І ў паперах гэтае месца, дзе з'явіўся гэты касцёл, пачалі называць мястэчка пад крыжам. Вось тут, дарэчы, побач з царквой я сустрэў мясцовую настаўніцу, пані Наталлю. І яна мне распавяла такую цікавую легенду аб тым, чаму ў іхнім мястэчку быў пабудаваны храм. Калі ласка, пані Наталля.
Справа ў тым, што аднойчы мясцовыя жыхары, Рыгор і две жанчыны, Ганна і Рэня, ішлі ў маёнтак на працу. І вось па дарозе на хвоі яны ўбачылі цудадзейны вобраз Пресвятой Багародзіцы. Яны прыпалі на калені і сталі доўга маліцца. Чаму і спазніліся на працу да пана. Калі расказалі ўпраўляючаму аб прычыне свайго спазнення, то ён, канешне, ім не паверыў і жорстка іх наказаў. Але сам быў таксама пакараны Богам за свой такі вось несправядлівы ўчынак і адразу ж аслеп. І ён зразумеў свой учынак, прыпаў на калені і амаль 1,5 вярсты ішоў на каленях да месца з'яўлення цудадзейнага вобразу. Ён доўга маліўся, і яму быў вернуты зрок, і на тым месцы ім быў закладзены храм. А ў 1740 годзе манашкі-бенедыкцінкі разам з уладарамі гавязны ўзялі і на месцы старога храма пабудавалі новую, вось гэтую уніяцкую тады царкву. Царква гэта уніяцкая. Калісьці была пабудавана ў гатычным стылі, і зверху над ёю узвышаліся две вялізныя вежы. Кажуць, вежы былі такія высокія, што было відаць іх аж не свіжу. Але вось у 1831 годзе адбылося шляхецкае паўстанне, і уніяты падтрымалі паўстанцаў. І вось уніяцкі храм пасля гэтага быў перададзены праваслаўным вернікам. І вось храм у гатычным стылі чамусьці не спадабаўся, і царкву вырашылі перабудаваць пад праваслаўную. І вось аб гэтым вельмі смуткаваў Уладзіслаў Сыракомля, які родам быў адсюль, з гэтых мясцін, са Стаўцоўшчыны. Ён пазней у сваіх вандроўках пісаў, што вельмі змяніўся фасад храма. Замест велічных вежаў з'явіліся дзве цыбулінкі і какошнік. І вось у такім выглядзе царква Яна Хрысціцеля і дайшла да нашых дзён. І вось гэты храм лічыцца помнікам архітэктуры 18 стагоддзя. Гэты вось храм Яна Хрысціцеля царква, яна ніколі не зачынялася. Праўда, пры саветах былі спробы зачыніць царкву, але мясцовыя жыхары адстаялі свой храм. Дзейнічала царква і падчас Другой сусветнай вайны. Праўда, вось ад той вайны тут засталося шмат знакаў. Справа ў тым, што
калі немцы адступалі, то Гавязна потрапіла пад арт-абстрэл. І вось мястэчка было ўсё разбурана, захавалася толькі 2 ўсяго хаты. А вось храм, гэты вялізны храм, уцалеў. Праўда, адзін са снарадаў патрапіў у храм і прабіў сцяну, і ў сцяне застраў, так і не ўзарваўшыся. Ён і па сёння знаходзіцца вось у гэтай сцяне царкоўнай. А і вось, калі немцы адступілі, людзі маліліся вось тут, у царкве, і сюды на кані ўехаў, так званы партызан. І ён з аўтамата пачаў страляць па сценах храма і па абразах. І вось з таго часу яшчэ засталіся вось знакі на сценах ад куль і прастрэляныя абразы. І вось ад уніятаў тут і па сённяшні дзень захавалася шмат яшчэ уніяцкіх абразоў. І калісьці тут быў і цудадзейны абраз Маці Божай Гавезенскай. І вось, кажуць, гэта быў менавіта той абраз, які знайшлі вось на гэтым месцы, дзе і пабудавалі царкву. І тут нават знаходзілася кніга, у якой апісваліся цуды, зроблены гэтым цудадзейным абразам Маці Божай. Але абраз некуды бесследна знік. А старажылы тут старыя малым перадаюць з вусна ў вусны такую вось малітву колішнюю. А цудоўная маці і пана, якая бажаство, злучана з натурай людскай, персямі сваімі паненскімі карміла, сярод вялікіх дабрадзействаў, якія нашаму каралеўству асабліва паказваеш. Упрасі таксама народу нашаму еднасць веры, згоду, міласць і спакой, каб мы адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам Сына Твайго Пана нашага і Цябе, прытулак і надзею нашу навекі хвалілі. Амінь. Побач з царквой Яна Хрысціцеля стаіць вось гэтая каплічка. І гэтую каплічку называюць Святы Ян, бо тут раней стаяла скульптурка, старажытная скульптурка святога Яна. І вось бабулькі заўсёды прыгожвалі гэту скульптурку, пакрывалі белай тканінаю, а побач клалі кветкі. І вось, калі нават за савецкім часам гэтую каплічку хацелі знесці, і сюды пад'ехалі бульдозеры, то мясцовыя бабулькі сталі, проста лягалі пад гэты трактары і не далі знесці гэтую вось каплічку. Але вось гады 4 назад нехта ўзяў і аддаў гэтую скульптуру святога Яна на рэстаўрацыю. І з рэстаўрацыі святы Ян сюды больш так і не вярнуўся. І замест старажытнай колішняй скульптуры тут зараз паставілі проста звычайны драўляны крыжык.
Як я вже казав, панове, що мястэчка тут узнікла, дзякуючы царкве, і у пісьмовых крыніцах яно раней так і звалася мястэчка пад крыжам. Ну, а пазней, калі мястэчка разраслося, яго пачалі зваць мястэчка Гавязна. А вось панскі двор, дзе быў калісьці, і невялічкую вёсачку звалі Вёсачка Гавязна. Так жа тут было две гавязны. Вёсачка Гавязна і мястэчка Гавязна. Дарэчы, мясцовыя жыхары некаторыя кажуць, што правільна трэба казаць не Гавязна, а Гавязна. Дык вось мясцовыя жыхары мне тут распавялі такую цікавую легенду, чаму іхняе паселішча завецца Гавезна. Вось, кажуць, колісь, калі ішла вайна, то былі палонныя, траплялі хто ў палон. І вось шмат каго забівалі, а хорошых майстроў палонных тых пакідалі жыць. І сялілі іх вось на такіх астраўках, акружаных вакол вадою. Дык вось такія, кажуць, майстры палонныя жылі і вось тут на астраўку, тут ля Гавезны гэтай нашай, кажуць. Ну і вось, калі хто пад'язджаў да іх на чоўне там па нейкай справе сюды па возеры, то клікаў так, што «Го, вязень, хадзі сюды! Го, вязень!» І вось ад гэтага «Го, вязень» і ўзнікла назова «Говязна». Мястэчка разрасталася вельмі хутка, панове. І тут побач з царквой быў пабудаваны хутка шпіталь, а таксама пачаў дзейнічаць вадзяны млын, бровар, стаяла карчма, таму што на шляху добрым знаходзіцца мястэчка. Ну, а хто жыў тут? У большасці гэта былі рамесленнікі. Тут жылі краўцы, шаўцы, кавалі, ганчары, ну, іншыя майстры. І тут праводзіўся раз на год кірмаш вялікі. А ў 1845 годзе тут нават адчынілі народную вучэльню. Вішнявец, канешне, панове, ну, гучыць вельмі хораша і вельмі прыгожа, калі вішні вясной цвятуць, і як пчолкі на гэты цвет вішнёвы ляцяць. Але вось старажытных назоў шкода, таму што гэтыя старажытныя назовы, яны гавораць аб нашым мінулым, аб нашай гісторыі і узбагачаюць гэтыя словы нашу старажытную беларускую мову. І вось ёсць яшчэ адна версія паходжання вось назовы вёскі Гавязна. Кажуць, што Гавязна паходзіць ад слова «гавець», а гавенне – гэта падрыхтоўка да аднаго з таінстваў прычашчэння. Ну, да споведзі, гэта такі своеасаблівы стан душы. Ну што ж, панове, час развітвацца і збірацца ў наступную вандроўку. Так што бывайце здаровы і жывіце багата. Да пабачэння!